Да, беларусы готовы галасаваць за жанчыну. І я думаю, што 2020 год моцна гэтаму паспрыяў. Я думаю, што і дагэтуль беларусы адэкватна бы ставіліся да жанчыны ў ролі кандыдаткі на любую пасаду палітычную. Просто іх ніхто не запытваў. І гэта таксама звязана часткова, я думаю, з прагматычнасцю, часткова з каштоўнасцю, з гэтай а-ля еўрапейскасцю беларусаў. Сцвярджаюць, што беларусы вось это еўрапейская нацыя. Ну сапраўды такое ёсць, да, тому што беларусы больш, напрыклад, чым расіяне вандравалі, да, вандравалі ў краіны еўразвяза, больш вучыліся, больш назіралі. Праз гэта стаўленне пазітыўнае да нейкіх дэмакратычных рысаў, да, которые ёсць у іншых краінах. Жанчына-прэзідэнт, я не знаю, права на і все вось гэтыя штукі, яны у пэўным сэнсе натуральным чынам могуць беларусам падабацца, просто ёсць разумеюць, што ну і так ок, і так ок. Беларусы, я думаю, што ў гэтым сэнсе гатовы былі і да 2020 года галасаваць за жанчыну, але вядома, праз асобу Ціханаўскай і, давайте не забываць, канешне, праз асобу Машы Калеснікавай, думаю, што і Веранікі Цапкал таксама беларусы яшчэ больш маглі да гэтага прыязна паставіцца.